Вітаю ўсіх. Сёння вельмі непрыемная, прыкрая, агідная, брудная для мяне тэма. БЧБшнікі, сукі, палітвязні, прызнаныя вясной, якія па нейкім прычынам, уже трапіўшы ў канцлагер, сталі супрацоўнічаць з адміністрацыяй і ускладняць жыцці іншым палітзняволеным. БЧБшнікі, сукі. Коротко і без крымінальнай ідэалогіі патлумачу, што сукамі у канцлагеры называюць тых, хто супрацоўнічае з адміністрацыяй дзеля аблегчэння уласных умоў утрымання. Тыя, хто за бытавыя і іншыя ніштякі даносіць на сваіх сяброў ці не сяброў, на такіх жа няшчасных, як яны самі. Ствараюць сітуацыі, падстаўляюць іншых зняволеных в розны манер, за это атрымоўваюць плюсікі, тыя, каго яны падстаўляюць, атрымоўваюць мінусікі, а мінусікі акумулююцца ў пакуты. Это шыза, гэта пазбаўленне перадач, пазбаўленне спатканняў, пазбаўленне званкоў да блізкіх. Першага такога БЧБшніка я пазнаў у ПК нумар 3, гэта Яўген Чарвінскі, малады хлопец з маленькім тэрмінам. Я з ім не кантактаваў і нічога акрамя жалю і болі да яго не адчуваў. Я магу памыляцца, але я не чуў, што праз яго хтосьці пацярпеў. Калі я памыляюся, паправце мяне, калі ласка, у каментах. Как-то в колонию приезжал следователь, он вел дело по женщинам, которые передавали политическим передачи, пока ребята сидели в следственном изоляторе. Политических выдернули, чтобы поехали на суды свидетелями обвинения. Согласился только Марк Салоников. Политических, что отказались, через какое-то время сделали злостниками. Салоникова вывезли на суд, и он был одним из свидетелей со стороны обвинения. 2 женщин осудили на 3,5 года за содействие экстремизму. После того, как он вернулся с суда в колонию, он стал себя чувствовать вообще максимально комфортно. Ходил на внеочередные звонки, перестал трудиться на промышленной зоне, стал выполнять чисто козлиную работу. Раздавал задачи, контролировал, чтоб ребята меньше курили и больше работали. Принимал работу. Записывал то, что зэки за смену делали. Трэба сказаць, што Марк такі там быў не адзін. Віталь Шышлаў таксама палітычны, на якога, кажуць былыя вязні ПК-3, таксама цэнтральная фігура казлінай вспулкі, якой дагэтуль кіруе нехта Аляксандр Вазнішчык. Як пра яго накінулі, што ён там быццам дыверсант, дэсантура, каратэ, снайпер, карацей, супергерой. Ён не палітычны і, судзячы по прапагандонаўскаму роліку, ён звычайны бандзюга. Снайперу далі больш за 10 год, по-мойму, 13, і гэта вызначыла яго лёс. Лёс сукі, якая вырашыла выжываць за кошт іншых, другіх людзей. І праз яго вельмі церпяць политзняволенные. Александр Вознишчик. Короче, как только Вознищика поставили одним из бригадиров Козлов на промке, сразу он начал, ходить, бродить, следить, чтобы все зэки работали. Кто не работает, сразу, мусорам доносили и, человека крестили. Вот, и больше половины закрывали на ШИЗО, если за отказ работать. Он со старту набрал этих себе халуев на побегушках, этого Марка Салоника. Ты знаешь эту троицу, я фамилии сейчас не могу вспомнить. Эти 6 бегали под ним, то есть он уже сам потом не двигался, буквально там со 2-с 3-го дня он уже там как царь ходил, а эти там бегали, смотрели, кто не работает, на местах там на промке, вплоть до того, что записывали на бумажку и приносили ему.
Вот, подтягивали в кабинет людей, кто послабее, короче. Разам з ім таксама актыўна дзейнічае супраць палітзняволеных Сяргей Унукаў, нейкі маскаль, там у яго артыкул па буйному махлярству, але я не знайшоў пра яго інфы. А ўсім гэтым кублом кіруе аператыўнік Уладзіслаў Уладзімірович Спірыдонаў. Редкостное чмо, сука и Постоянно дрючит за нормы. Бывало, ребятам не хватало до нормы 10-15 грамм барабанит сразу старшему по промке. И если парень политически писали рапорт и потом штрафной изолятор. Реализовывал задачи Спиридонова и придумывал условия, чтобы не дать возможности политическим на промзоне принимать душ. Например, если за 2 часа не перенесете 17 тонн металла с улицы в цех на 2-й этаж, то не помоетесь. Вознищик стал за это время старшим дневальным на отряде 7-12, и со своими шнырями Шишловым и Марком Солониковым он постоянно напрягал ребят. Он контролировал даже, как ребята постели заправляют. Чтобы отбивали деревянными плашками, чтобы был бортик. Если кто-то пытался днем полежать на шконке, то они делали замечание. Могли вызвать контролера, чтобы тот составил рапорт. Мужики, обычные зэки, с ними пытались разговаривать. Организовывали в ленинской комнате разговоры и пытались их вразумить. «Зачем вы нам так жизнь портите? Хватит борзеть. Мы же вместе живем». Потом инициаторов этих собраний Спиридонов отправлял в штрафной изолятор. Одного из них избили до синевы. Били его Спиридонов, Терешко, Соловей, Голубев и новый начальник Стурченко. Он особенно отметился в том бою своей жестокостью. я ніколі не мог уявіць сабе, што буду рабіць гэты відос. Відос з Маркам Салонікам, якога я ведаю асабіста, які мне вельмі сімпатызаваў, з якім я неаднойчы размаўляў у ІК-3. Не мог дапусціць, што з ім адбудзецца такая перамена. І вядома, што мяне гэтая праблема вельмі непакоіць, таму што за тым, што адбываецца з грамадзянамі ў канцлагерах Лукашэнкі, стаяць канкрэтныя людзі, стаіць палітыка дзяржавы. Беларуская папраўчая сістэма толькі так называецца папраўчай. Насамрэч, мэта рэжыма Лукашэнкі, мэта папраўчай сістэмы не дапамагчы, не перавыхаваць тых людзей, што памыліліся, а ператварыць чалавека у залежную пакорную сацыяльную жывёліну, у масу, якая па выхадзе з калоніі да канца жыцця будзе баяцца міліцыянтаў ды начальства і паслухмяна выконваць усе загады. Менавіта за кратамі, когда яго перавыхоўваюць, чалавек разумее, што ён мне ніж зэра, што ягонае жыццё цалкам залежыць ад адміністрацыі установы, і любой самы тупы і нічтожны кантралёр можа моцна ўскладніць жыццё. Рэжыму Лукашэнкі не патрэбныя ініцыятыўныя вольныя людзі, толькі рабы і міліцыянты яскравае ўвасабленне мэты грамадства Лукашэнкі. Рабы, якія выконваюць любыя злачынныя загады. Іх душы чорныя, як дзіркі нужнікоў. Яны амаль пагалоўна мярзотнікі, амаль пагалоўна садысты, ад кантралёра да начальніка дэпартамента выканання пакаранняў. Асабіста для мяне гэта не людзі, якія дзеля задавальнення сваіх злачынных схільнасцей надзелі мундзіры, каб беспакаранна здзёквацца над іншымі людзьмі. У канцлагерах яны збіваюць, ставяць на расцяжкі, ціснуць і разматваюць чалавечыя душы. Сярод іх хапае і разумных людзей, то бок такіх, што разумеюць сваё чалавечае падзенне, тых, што разумеюць, што яны мярзота. Для іх, для такіх як яны, прыстойны чалавек – гэта жывы напамін іх дна, жывы дакор. І калі яны годнага чалавека, ім удаецца ператварыць у такого вось казла-мярзотніка, і гэта прыносіць ім маральнае задавальненне, накшталт такога, што, мусара, все людзі аднолькавыя, усе людзі мразі.
Так што я як бы такі, як усе. Скажу вам, што 10 год у канцлагеры, я кажу умоўна, гэта вельмі круты тэрмін. І ўсё б магло быць нічога, калі б самі фашысты не стваралі бесчалавечых умоў існавання. Паверце, чалавек, які усведамляе сабе, што яму тут знаходзіцца ў няволі 10, 15, 20 год, ён проста вар'яцее, ён гарыць, яго жрэ са сродку, яму вельмі цяжка. А фашысты яшчэ прымушаюць яго пакутаваць. Гэта называецца страдаць. Страдаць. Мала таго, што на зонах дрэнна кормяць, што там няма стаматолагаў, няма медычнай дапамогі. Ну, дак яны ж яшчэ што робяць? Яны забіраюць усё. Забіраюць званкі, кантакты з блізкімі людзьмі. Яны забіраюць магчымасць каких-то паесці вітамінаў, забіраюць прадуктовыя перадачы, пазбаўляюць пасылак. І самае такое страшнае гэта, ну, як для мяне, это шыза. Адзіночка, як правіла, гэта лядоўня. Там вельмі холадна. І на кожным шагу яны прыніжаюць чалавечую годнасць. Я калі сядзеў у карцары, у меня было такі адчай на душы, што я думаў, што калі б у меня был аўтамат, я без всякага сумнення просто паснасіў бы ім галовы, так щоб мазгі віселі там на столі ды на сценах. Я настолькі іх ненавіжу, і мне шкада ў гэтым прызнацца, я ненавіжу іх дагэтуль. Яны дагэтуль для мяне проста не людзі. Вось так мне было цяжка на сэрцы, і нікога мне было не шкада. І нават зараз, калі я чую, што нехта з гэтых мусароў здох, сэрца маё усміхаецца, хаця потым я кажу сябе: Сергей, ну ты хто? Ты ж чалавек, навошта ты так? І думаю, да, шкада, што не дажыў да адплаты, да люстрацыі, да народнай ганьбы, да таго моманта, калі твои дзеці не адмовіліся ад цябе, калі даведаліся, хто ты быў насамрэч. Так што, калі чалавек заязджае на канцлагер, у яго ёсць выбар: ці сядзець па-людску, ці ісці ў казлятню. І Марк, і Віталя зрабілі свой выбар самі. Я іх не асуджаю. А вот ці асуджаюць іх тыя, хто праз іх катаецца па шыза? Пытанне. Марку далі 4,5 годы, Віталю 6. І гэтыя годы уже амаль мінулі. Яны хутка выйдуць. І справа-то ў тым, што мусара ад іх не адчэпяцца. Будуць прымушаць супрацоўнічаць. Ну, яны, канешне, могуць прыехаць на захад. І я уяўляю себе сітуацыю ў шэлтары, калі там, напрыклад, Салонікаў сустракаецца на шэлтары з тым, каго ён закатаў у шыза сваім даносам. Ды і навошта на захадзе тыя, хто супрацоўнічае з лукашысткамі? Можа, яны прыехалі сюда падпальваць крамы ды школы. Ну, гэта я так, канешне, жартую. Чы яны будуць паводзіць сябе, як гэты былы вязень, супрацоўнік клуба, вядоўца інтэлектуальнага шоу «Ігры разума» нашай роднай ПК-3 Александр Кнырович? Я сказал, что я сделал. Концерты, что я сделал, спектакли Александр, и так далее. скажите, но у никакой вас в колонии должности было у меня не было. Актив. Конечно. Было. Да. Как называют колонии? Не знаю, я не входил в актив. Я не знаю, как называют. І будуць прыдумляць такія смешныя гісторыі. При этом у меня нет поощрений, при этом я сидел до звонка. Вы знаете, что актив выходит по УДО и уезжает как можно быстрее тогда, когда можно уезжать. Вы ж таксама не маеце захвочванняў і даседзеце свой тэрмін да канца. Ну, толькі, канешне, калі Лукашенко вас не памілуе, або мы на танках не пад'едзем на Візьбу. Я спадзяюся, што гэты фільм спыніць тых, хто зараз вагаецца, ісці ў казлятню ці не, рабіцца пачварай ці не, ці проста адседзець як чалавек, бо потым на выхадзе ён будзе ведаць. Пра яго учынкі усім усё вядома. Памагае вам Бог. А за тое, што чыняць супрацоўнікі канцлагера нумар 3 разам з іх каманданты Філам Стурчанка,
Яны абавязкова адкажуць, вы абавязкова адкажаце. Я толькі баюся, каб не здарылася як у Суравікіна, але спадзяюся, што вы дажывеце ўсе да сваіх судоў. Ну а нам, шаноўнае гаспадарства, нічога не застаецца, як зламаць гэтую парочную сістэму. Таму заклікаю ўсіх данаціць на ЗСУ і полк Каліноўскага. Гэта дапаможа нашым танкам нарэшце прыехаць у Менск і кое з кім разабрацца. Дапамагайце палітзняволеным і іх сем'ям. Дапамагайце адно аднаму. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне. Нех жыве Польска. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы, муры, прагнеш свабоды, то бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.